Снежиночки, пушиночки летели мотыльками, над хмызами, над шизами дымилися дымками. Зихтелися, михтелися у розные колеры, трапнюткие, пякнюткие. Ах, як зороньки, як зори. Вау, пригожусь якая. Только мои снежиночки не захотят, яны беленькие. Може, серебристою фарбой пройстися? Добрый вечер. Привітання, Топа. Ой, Рисечка, а ты все нечто майструешь, чаруешь. Вунь, кольки снегу наробила. О, не холодно тебе? Ну, пофарбовать? Ті белыми покинуть? Ой, то малює, то майструє. Ой, по правді сказать, Рися, лепш би ти захопилася кулінарією. Робила б смачні десерти, а я б тобі допомагав би, здимав пробу, коштував твої солодкі шедеври. Чого захотів? Кулінарія – вельми корисне захоплення. І тобі було б цікаво, і твоїм сябрам смачно. Ви саме займіся кулінарією, Топа. До речі, що ти приніс на ёлку? А на якую ёлку? Не прикидывайся, мы ж домовились, кожны нешта прынясе, каб прыгожыць ёлачку ў двары. Ёлочку. А я і забыўся, такая дробязь. Як не сорамна. Калі трэба нешта зрабіць, ты звычайна не памятаеш, рмаў. Бо заняты важнымі справамі, Рысечка, а не розным глупствам. Поглядзіце на яго. Ведаю я твае важныя справы. Пошукі мёду, варэння, цукерак. Не толькі. Калі з сябрамі дамовіліся, абяцанне трэба выконваць. Ой, ну все, зраблю што-небудзь, зраблю. Бачыш, Яночка принесла на ёлочку патерки. Я зрабіла сняжинки. А буслик наш маленький буслик. Ой, что наш маленький буслик, что? Не гледзячы на тое, што ён самы маленькі сярод нас, ён вельмі карыснае аздабленне прыдумаў. Домик – кормушку, домик і ёлочку упрыгожыць, і птушкі ў ім пачастуюцца. Ой, подумаешь, домик-кормушка. Что тут дзіўнага? Буслик, птушка. Таму усе яго думкі пра птушак. А ты, Топа, толькі пра свой мёд думаеш. У агульнай справе лянуешся паўдзельнічаць. А можа ты скнарнічаеш? Хто скнарнічае? Я? Ты? Я на вашу ёлку? Не нашу, а агульную рмау. Няхай сабе агульную. На гэтую ёлку я дам свою машинку без кола. І я не прагны. Машинку без кола? Яна ж будзе вісець на ёлцы, а не катацца. Ну навошта ёй колы? Сорамна зламанай машинкой упрыгожваць ёлку. Ай-яй-яй, машинка ж будзе проста вісець. Дзеля гэтага ёй і астатнія трыколы не спатрэбяцца. А павесіш на ёлку на вуліцы новенькую машинку, дык яшчэ хто з хлапчукоў сцягне і з сабой забярэ. Фу, Топа! Навошта кепска думаць пра кагосьці? Усё можа стацца. Сачыць з акна за ёю у мяне няма часу. Таму новенькай машинкай рызыкаваць не буду. А зламаную мы з сябрамі не дазволім табе вешаць на ёлку. Рыхтуй іншае ўпрыгажэнні. Ой, подумаешь,
ты ўжо нарабіла снежнага хараства. А что? Мои снежинки пригоже приберут елочку, рмау. Твае сняжынкі, Рысячка, на другі ж дзень размокнуць ад сапраўднага снегу, ці іх садзьме ветер. Не садьме, я их нитками привяжу. Садзьме! Не садьме. Садзьме! Что за спрэчка? Вітаем тебе, Маша. Уяви себе, Топа хочет на нашу елочку, что у дворы, причепить свою непотребную поломанную машинку. А Рыся папяровые сняжинки, да их ветер садзьме з елки, ну, праз хвилину, и не догонишь. Маша, ну скажи! Пачакайце, вы збіраецеся да навагодняга свята прыбраць ёлачку на двары? Так, мы домовились с сябрами, что каждый из нас подрыхтуе какое-нибудь оздобление. Так. Яна принесла патерки, буслик, домик, кормушку. Я зробила сняжинки, а Топа ничего. Як гэта? Нічога! О, гоночную машинку! З рэкордным аўтапрабегам. Без кола обшарпанную. О, гэта не мае значэння. Яна з гісторыі. Ты паглядзі на свае нязграбныя сняжынкі. Хопіць спрачацца. Я зразумела, чым вы незадаволены і прапаную вось якое рашэнне. Якое, Маша? Цацкі, ледяшы. Ледяши, а где их взять? А іх можна зрабіць самім? Так, ёсць у вас формачкі для гульні ў пясочніцы. О, знойдуцца! Зараз! О, вот яны! Трымайце. Топачка, дзякуй. Усё вельмі проста. Наліваем у формачку ваду. Рыся, можна твою шкляночку ўзяць? Коли ласка, рмау. Так, дзякуй. А стужачкі у вас знойдуцца? О, у мяне есть прыгожа. Маша, погляди на столе. Цудоўна, дзякуй. Так, са стужачкі робім пяцельку, вось так, і апусцім пяцельку у формачку з вадой. Зразумеў! Пасля, калі вада ў формачцы замерзне ў маразілцы, за гэтую пяцельку лядзяш можна будзе дастаць і павесіць на ёлку. Менавіта так, Топ. Маша, якія прыгожыя цацкі ледяши атрымаюцца. Яны будуць зіхацець на ёлцы у святле ліхтара. Якая ты кратыўная! Дзякуй, Рыся. Гэта табе, Рысячка, не танюсенькія папяровыя сняжынкі. Ледяшы ветер не садзьме, а маразы не дадуць ім растаць. А яшчэ, сябры, ледяшы могуць быць рознакаляровымі. Дастаткова дабавіць у іх кропельку фарбы. Вось вам і ружовыя, блакітныя, чырвоныя. Да якія пажадаеце, цацкі! Лепшага навагодняга дэкора для ёлкі на двары і не прыдумаць. Дзякуй, Маша. Ледяши – бліскучая ідэя. Рада, што вам спадабалася. Яшчэ як! Завтра мы разом столькі наробім рознакаляровых ледяных цацак, што наша ёлка прыбярэцца як прынцэса. Правильно! І моя машинка без кола не спатрэбіцца. Дакладна не спатрэбіцца. Ай! А сняжынкамі я ўпрыгожу акенца, рмаў. Добра, а зараз давайте глядзець мультфільм. Што ж, мои маленькія сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Чыстим зубки, мыем тварыкі і кладземся на мяккія падушечкі под цёплыя коўдрачкі. І сустракаем прыгожыя сны. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае
зорки з плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.